Распавесці планы Лукашэнкі і Пуціна ўзамен на зняцце санкцыяў. З такой прапановаю звяртаўся да ФБР Міхаіл Гуцырэў, расійскі алігарх і сябар Аляксандра Лукашэнкі. Пра гэта чэшскія медыі даведаліся з закрытых дакументаў паліцыі і спецслужбаў Чэхіі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Расследаванне злачынстваў, здзейсненых рэжымам Лукашэнкі. Хельсінскі камітэт паспрыяе далучэнню Польшчы да звароту Літвы ў Гаагскі трыбунал. Выканальнікі катаванняў і расследу нізкага рангу, але часам і высокага бываюць у Польшчы. Магчымае іхняе затрыманне і пакаранне на падставе так званай універсальнай юрысдыкцыі. Прэм'ер-міністр Азербайджану з візітам у Лукашэнкі. Якія супольныя інтарэсы маюць Менск і Баку? Они создают сеть компаний-прикладок, которые располагаются в таких странах, как Армения, Грузия, Азербайджан. И они якобы никоим образом не аффилированы с настоящими получателями каких-либо товаров. Магілёўская і Віцебская вобласці ў лідарах. Колькі п'юць беларусы і чым гэта пагражае? Самаробны алкаголь, контрафактны левы алкаголь, які таксама ёсць і ён карыстаецца попытам, бо ён таннейшы. Толькі на чацвёрты дзень афіцыйны Менск адрэагаваў на зварот Літвы ў міжнародны крымінальны суд. Кіраўнік МЗС Максім Рыжанкоў назваў абвінавачанні на адрас уладаў Беларусі абсурднымі. Тым часам у Варшаве прайшла прэс-канферэнцыя, прысвечаная перадачы ў Гаагу матэрыялаў, датычных здзяйснення прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі злачынстваў супраць чалавечнасці ў дачыненні беларусаў. Уладзіслаў Корсак працаваў на месцы падзеяў. Музей вольнай Беларусі – сімвалічнае месца для правядзення справаздачы па выніках падзеі, якая гэтую самую волю для нашай краіны можа наблізіць. Сёння тут адбываецца прэс-канферэнцыя, прысвечаная перадачы Літвой матэрыялаў у міжнародны крымінальны суд у Гаазе. У матэрыялах сабраныя здзейсненыя рэжымам Лукашэнкі злачынствы супраць чалавечнасці ў дачыненні да беларускага народу. Удзельнічаюць абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, былыя палітзняволеныя і прадстаўнікі Хельсінскага камітэту. Сёння ж міжнародны крымінальны суд зрабіў першы крок, а менавіта перадаў доказную базу пра злачынствы рэжыму Лукашэнкі ў палату папярэдняга вядзення, сфармаваў групу асобаў, якія будуць займацца расследаваннем і прызначыў суддзяў. Лукашенко здзейсніў 3 з 4 найбольш паважных міжнародных злачынстваў. Гэта ваеннае злачынства, дэпартацыя украінскіх дзяцей, гэта злачынствы супраць чалавечнасці, супраць беларусаў, гэта акт агрэсіі. Адзінае, што ён яшчэ не здзейсніў, гэта генацыд. Не дай Божа, каб да гэтага дайшло. Беларусь не належыць да дзяржаваў-удзельніц міжнароднага крымінальнага суда, але яго юрысдыкцыя распаўсюджваецца на выпадкі, калі хаця б частка супрацьпраўных дзеянняў адбывалася на тэрыторыі дзяржаваў-удзельніц. Вось чаму важна заахвоціць як мага больш краінаў далучыцца да ініцыятывы Літвы. Праца над гэтым адзін з прыярытэтаў дэмакратычных сілаў. Мы цалкам падтрымліваем Літву і заклікаем іншыя краіны зрабіць тое самае. Мы просим Рады накіраваць афіцыйныя лісты ў міжнародны крымінальны суд з заклікам правесці расследаванне злачынстваў рэжыму. Мы ўдзячныя Польшчы. Учора польскі МЗС афіцыйна заявіў, што поўнасцю падтрымлівае Літву і яе пазоў у міжнародны крымінальны суд. Больш актыўным практычным дзеянням краінаў удзельніц міжнароднага крымінальнага суда абавязуецца спрыяць і Хельсінскі камітэт правоў чалавека. Трэба разумець, што міжнародны крымінальны суд займаецца толькі прадстаўнікамі рэжыму найвышэйшага рангу. У той жа час беларускія арганізацыі, якія дзеюць тут, у Польшчы, часта падкрэсліваюць, што выканальнікі катаванняў пераследу нізкага рангу, але часам і высокага бываюць у Польшчы. Магчымае іхняе затрыманне і пакаранне на падставе так званай універсальнай юрысдыкцыі, і Польшча абавязаная гэта зрабіць як краіна рымскага статуту.
У той жа час існуе праблема з рэалізацыяй пастановаў міжнароднага крымінальнага суда. Яскравы прыклад гэтага Пуцін. Ён, маючы ў заслугах выданы Гаагскім судом ордэр на арышт, спакойна наведаў сёлета Манголію, што ратыфікавала рымскі статут, і яго не арыштавалі. Аднак гэты факт не ёсць універсальным заспакаяльным для Лукашэнкі, упэўненыя палітык Павел Латушка і прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнай бяспекі і абароны Вадзім Кабанчук. Лукашенко, напэўна, моцна адчуе гэты удар, ён моцна псіхалагічна на гэта рэагуе. І мы ведаем, што адбывалася некалькі нарадаў у Мінску, у тым ліку з удзелам Лукашэнкі, падчас якіх абмяркоўваліся крокі ў адказ у бок Літвы, гэтак далей. Гэта будзе ціснуць на сістэму, гэта будзе ціснуць на яго эліту вакол яго. Яны не прызнаюцца яму, але ўнутры жа кожны пра гэта будзе думаць, ці я паеду ў гэтым цягніку, ці я даеду ў трыбунал і буду сядзець за кратамі ў газе. Гэта вельмі слушная справа, якая разбурае рэжым зсерэдзіны. Лукашенко, як історик двухкосці, ведае лёс сваіх сяброў, якіх напаткаў падчас таго, як ім міжнародныя інстытуцыі выносілі такія ардзеры. Мілошевіч, Каддафі, Хусейн. Я казаў, што рана ці позна гэта адбудзецца, гэта абавязкова адбудзецца. І асабліва мы пачалі казаць з 22-го года, калі Лукашенко удзельнічаў в агрэсіі супраць Украіны. З надзеяй успрымаюць навіны пра пачатак разгляду злачынстваў рэжыму і людзі, якія самыя прайшлі праз палітычны пераслед і катаванні. Я ведаю, што усе палітычныя вязні, якія прашлі праз калоніі, прашлі праз катаванне, яны мрояць аднаго. Пабачыце, як гэта пачвара будзе сядзець у Беларусі на суду. Калі гэта не адбудзецца ў Беларусі, то хоць у Гаагі. Між тым, афіцыйны Менск адрэагаваў на перадачу Літвой матэрыялаў адносна Беларусі ў офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда толькі на 4-ы дзень пасля самой падзеі. Паводле міністра замежных справаў Максіма Рыжанкова, літоўская адміністрацыя, якая заканчвае свой тэрмін, пастанавіла выкарыстаць кантраляваныя захадам судовыя інстанцыі, ангажаваны характары якіх, маўляў, даўно ўжо для ўсіх відавочны. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Чарговыя дроны ў небе над Беларуссю. Сёння ў дзень 3 шахеты зайшлі ў паветраную прастору нашай краіны з Чарнігаўскай вобласці Украіны, паведаміў тэлеграм-канал «Беларускі гаюн». Адметна, што ў гэты ж час у небе над Беларусю быў верталёт Лукашэнкі. Яшчэ адзін шахет паводле ўкраінскіх маніторынгавых рэсурсаў залятаў у Беларусь уначы і рухаўся ў бок Мазыра. Як паведаміў тэлеграм-канал «Флагшток», а 5-й раніцы жыхары Калінкавічаў чулі выбух. Ці дрон узарваўся сам, ці яго збілі, невядома. Афіцыйна мясцовыя ўлады інцыдэнту не каментавалі. У інстаграм-акаунце калінавіцкага райвыканкаму абмежаваліся памяткаю пра захады бяспекі пры атацы ці выяўленні дронаў. Але пазней публікацыю выдалілі. Расійскія дроны сталі залятаць у Беларусь усё часцей, толькі за жнівень-верасень яны заходзілі ў паветраную прастору нашай краіны прынамсі 16 разоў. Некаторыя з іх былі збітыя сродкамі паветранай абароны. Афіцыйны Менск у пачатку верасня пацвердзіў парушэнне беспілотнікамі дзяржаўнай мяжы Беларусі, аднак пра іх паходжанне нічога не сказалі. Прэм'ер-міністр Азербайджану з візітам у Беларусі. Сёння Алі Асадаў сустракаўся з Александром Лукашэнкам. Паводле апублікаваных відэа на сустрэчы з вуснаў Лукашэнкі гучалі абяцанні сяброўства ды цёплых стасункаў. Што хаваецца за гэтымі словамі, ды пра што маглі дамаўляцца Баку і Менск у наступным сюжэце. В первую очередь имею честь передать вам приветствие и наилучшие пожелания от президента Азербайджана Ильхама Гейдаровича Алиева. Учора прыляцеў у Беларусь, а сёння сустрэўся з Лукашэнкам. Прэм'ер-міністр Азербайджану Алі Асадаў наведвае нашу краіну. Милости просим в Беларусь. Вы для нас близкий человек. Вы представляете очень близкую страну. Адлегласць паміж Менскам ды Баку не такая і малая. Нават з самалётам гэта больш за 2000 кіламетраў, а наземным транспартам набліжаецца до 3000. Если в результате сегодняшнего визита и вашего пребывания в Беларуси мы найдем возможность ускориться, мы обязательно ускоримся. Паводле азербайджанскага боку, перспектыўныя кірункі развіцця стасункаў паміж дзвюма краінамі – гэта сельская гаспадарка, супольная вытворчасць тэхнікі, ліфтаў ды ўгнаенняў. Але ці толькі? Тым рэгіёне, які раней называўся Нагорны Карабах,
і там вялікая праграма будаўніцтва, адбудоўвання гэтага рэгіёна у Азербайджана, і Лукашенко вельмі настойліва прасіў прэзідэнта Азербайджана Ильхама Алиева подключиться до гэтай праграмы, каб беларускія будаўнікі там паўдзельнічалі. Ёсць і менш відавочныя магчымыя нагоды для візіту. Лукашэнкаўскі рэжым актыўна шукае спосабаў абыходу заходніх санкцыяў, колькасць якіх усё расце. В настоящий момент они создают сеть компаний-прикладок, которые располагаются в таких странах, как Армения, Грузия, Азербайджан. И они якобы никоим образом не аффилированы с настоящими получателями каких-либо товаров, услуг, но на самом деле не являются, естественно, дочерними компаниями и управляют ими люди, которые непосредственно пришли с тех самых предприятий, которым и требуется такая прокладка. Спектр товараў, якія такім чынам могуць увозіцца ў Беларусь, дастаткова шырокі, кажа Мацвей Купрэйчык. Да прыкладу, тавары падвойнага ці вайсковага прызначэння. Некоторые виды вооружений, некоторые виды прицелов для танков, для другой техники невозможно произвести без компонентов, которые производятся в Японии и Тайване, потому что компании, расположенные на острове Япония или же в Тайване, также они производят уникальные продукты, которые нигде больше в мире не производятся. Стасункі лукашэнкаўскага рэжыму з Азербайджанам актыўна развіваюцца на тле крызісу ў дачыненнях паміж афіцыйнымі Менскам і Ереванам. Лукашенко прадаваў зброю Азербайджану падчас канфлікту ў Нагорным Карабаху, нягледзячы на саюзніцкі статус Арменіі ў АДКБ. Бакі на даволі высокім узроўні абмяняліся даволі рэзкімі заявамі. Лукашенко ўвесь час крытыкуе кіраўніцтва Арменіі за тое, што яно отдаляется от России, и пачалі палепшаць стасункі з Захадом. Пры гэтым Лукашенко заявіў падчас сустрэчы з прэм'ерам Азербайджану. Мы не нарушаем никакие нормы международного права. Мы не дружим против третьих стран. Мы делаем свое дело во имя наших народов. Але гэтае выказванне можа быць не толькі заявай у бок Арменіі, мяркуе грузінскі палітолог Гела Васадзе. Тут Лукашенко говорил не про Азербайджан, а про Белоруссию. И третьи страны имелось в виду Россия. Это четкий сигнал Запада, что мы, конечно, не дружим против этих стран, но все-таки мы не Россия, может быть, мы с вами как-нибудь договоримся. Алі Асадаў падчас сустрэчы перадаў Лукашэнку запрашэнне на канферэнцыю бакоў рамачнай канвенцыі ААН аб зменах клімату, якая пройдзе ў лістападзе ў Баку. Лукашенко абяцаў быць. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Нямецчыне пачалі расследаваць справу супраць бізнэсоўца і дэпутата саксонскага парламенту Йорга Дорнау, які валодае кампаніяй «Цыбулька Бел» у Беларусі і паводле медыяў выкарыстоўвае працу палітычных вязняў. Пра гэта паведаміў нямецкі канал МДР са спасылкаю на пракуратуру Ляйпцыгу. Гэтак праваахоўныя органы адрэагавалі на расследаванне журналістаў тэлеканалу. Працаўнікі кампаніі «Цыбулька Бел» і былыя партнёры Йорга Дорнау ананімна апавялі МДР, што сілавікі ў Лідзе адмыслова ўчынялі аблавы, каб забяспечваць прадпрыемства работнікамі. А працу палітзняволеных на плантацыях цыбулі выкарыстоўвалі наўмысна, бо Дорнау лічыў іх больш цывілізаванымі за звычайных вязняў. Падрабязнасці беларускага бізнесу нямецкага дэпутата ўпершыню апавяло выданне «Reform.news». Адзін з былых вязняў на умовах ананімнасці расказаў журналістам, што праца на плантацыях не была прымусоваю. Палітвязням плацілі заробак, але толькі паводле пастановы брыгадзіра. Цыбулю перабіралі для гандлёвай сеткі «Еўраопт». Новы кіраўнік НАТО Марк Руте наведаў Кіеў. З прэзідэнтам Владзімірам Зеленскім ён абмеркаваў запрашэнне Ўкраіны ў альянс, магчымасць збіцця дзяржавамі суседкамі ракетаў і беспілотнікаў над Украінай, а таксама дазвол біць дальнабойнымі ракетамі па тэрыторыі Расіі. Пры гэтым у часе візіту расейцы працягвалі атакаваць украінскія гарады шахедамі і балістычнымі ракетамі. З іншымі навінамі замежжа Антон Бяздольны. 12 пацярпелых, у тым ліку 3гадовае дзіця. 5 чалавек у цяжкім стане трапілі ў шпіталь у выніку ўдару расійскіх войскаў па жылым доме ў Харкаве.
Пятипавярховік часткова разбураны. На месцы падзення бомбы адбыўся пажар. Был очень сильный взрыв. Вот соседние микрорайоны просто содрогнулись, работали все сигнализации. Я посмотрел в окно и увидел поднимающийся дым. И понял, что это дом моей матери. И я побежал через дорогу с женой, мы побежали. Я увидел, что горит квартира моей мамы. Мясцовая пракуратура паведаміла, што атаку здзейснілі з самалётаў Су-35 авіяцыйнымі кіраванымі бомбамі. Адна з іх упала ў прыгарадзе Харкава, другая ў жылым мікрараёне. Гэта чыста жылы раён, спальны раён. Тут няма ніякіх не тое, што вайсковых. У прынцыпе, інфраструктурных аб'ектаў няма. Уначы Расія запустила па ўкраіне больш за 100 ударных беспілотнікаў. Паводле інфармацыі паветраных сілаў ЗСУ, 78 з іх збілі. У выніку атакі шахедаў у 8 украінскіх вобласцях адбыліся аварыйныя адключэнні электрычнасці. Збройныя сілы Украіны ў сваю чаргу ноччу атакавалі беспілотнікамі Расею. Тэлеграм-каналы паведамлялі пра выбухі на аэрадроме Барысаглебск пад Варонежам. Яго расейцы выкарыстоўваюць для атакаў на Украіну. Ізраіль уначы ударыў па ліванскай сталіцы Байруце. Паводле інфармацыі Міністэрства здароўя Лівану, падчас авіяудару загінулі 9 чалавек. Атакаваны быў жылы дом, у якім размяшчаўся медычны цэнтр, звязаны з Хізбулой. Сярод загінулых ратавальнікі і фельчары. Гэты цэнтр хуткай дапамогі абслугоўвае вялікую колькасць людзей. Ён месціцца ў самым цэнтры сталіцы Байруту, і ўначы ён быў наўпроставую цэллю. Тут няма ні цывільнага цэнтру, і ўрэшце ён абслугоўвае цывільных грамадзянаў. Тым часам Цагаль працягвае наземную аперацыю на поўдні Лівану. Вайскоўцы апублікавалі новы спіс ліванскіх населеных пунктаў, жыхароў якіх тэрмінова заклікаюць эвакуявацца на поўнач краіны. У спісе ў тым ліку 100-тысячны горад Набатыя. За мінулыя сотні армія абароны Ізраілю паведаміла пра паражэнне каля 200 цэляў, звязаных з Хізбулой, і забойства 15 баевікоў групоўкі. Хізбула запэўнівае, што паспяхова стрымлівае прасоўванне ізраільскіх войскаў у глыб Лівану і працягвае абстрэльваць ізраільскія гарады. За мінулую ноч зафіксавалі больш за 240 выпушчаных ракетаў. Тым часам Злучаныя Штаты забаранілі Ізраілю біць па іранскіх ядравых аб'ектах. Пра гэта журналістам паведаміў Джо Байден. Напярэдадні газета The Wall Street Journal даведалася, што Ізраіль разглядае такі крок у якасці адказу на масаваны ракетны абстрэл, здзейснены Іранам у аўторак. Мы будзем абмяркоўваць з ізраільцянамі, што яны будуць рабіць, але ўсе краіны Вялікай Сямёркі згодныя з тым, што яны маюць права на адказ. Але гэта павінен быць адказ прапарцыйны. Цяпер, паводле інфармацыі журналістаў, у якасці адказу разглядаецца атака на нафтавую інфраструктуру або ракетныя сістэмы Ірану. Завоз у Еўропу смяротнага вірусу Марбург не пацвердзіўся. Лабараторныя аналізы не выявілі віруса ў студэнта-медыка, які прыляцеў у Нямецчыну. У сераду з'явілася інфармацыя, што на вакзале Гамбургу спрацавала вірусная трывога. Выявілася, што ў 26-гадовага мужчыны і ягонай спадарожніцы падчас паездкі ў цягніку з Франкфурту на Майне з'явіліся сімптомы грыпу. У Нямецчыну студэнт прыляцеў з Руанды, дзе кантактаваў з хворымі на гемарагічную ліхаманку. Напрыканцы верасня Сусветная арганізацыя здароўя паведаміла пра ўспышку інфікавання вірусам Марбург у Руандзе. Там зафіксавалі 29 хворых і 10 смяротных выпадкаў. Гэты тып захворвання часцей за ўсё, калі не ўвесь час пачынаецца з бальніцаў. Бо калі вы хворыя, вы ўсё роўна ідзяце ў бальніцу. І гэта тлумачыць, чаму медычныя работнікі падлягаюць найбольшай рызыцы. Да гэтага часу больш за 8% нашых пацыентаў гэта медычныя работнікі. Вірус Марбург родасны вірусу эболы. Ён выклікае цяжкую гемарагічную ліхаманку з дыярэяй, ванітамі і болем у жываце. Пасля пачынаецца крывацёк. Лятальнасць хваробы ў сярэднім дасягае 88%. Тым не менш, небяспеку распаўсюду віруса Марбург на глобальным узроўні Сусветная арганізацыя здароўя пакуль ацэньвае як нізкую. Антон Бяздольны, Белсат.
У свеце азначаюць дзень цвярозасці. Ён мае прыцягнуць увагу да праблемаў алкагалізму і да важнасці здаровага ладу жыцця. У Беларусі алкагольная залежнасць застаецца адной са значных праблемаў. З 2022 года нашая краіна ўсясветная лідарка паводле смяротнасці ад алкаголю. Паводле арганізацыі World Life Expectancy на 100 000 беларусаў амаль 20 асобаў паміраюць ад алкаголю. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Сусветны дзень цвярозасці – гэта важная нагода, каб звярнуць увагу на шкоду алкаголю. Узровень ужывання спіртавых напояў у Беларусі застаецца высокі. Паводле Нацыянальнага статыстычнага камітэту, у 2023 годзе агульны аб'ём спажывання алкаголю на душу насельніцтва склаў 11,5 літраў. Калі пералічыць на моцныя спіртавыя напоі, за год атрымаецца 24 літры на аднаго чалавека векам ад 15 гадоў. Наколькі гэта лічба яшчэ адэкватная, яшчэ пытанне. Ну, як мінімум, яна наўрад ці ўлічвае самаробны алкаголь, кантрафактны левы алкаголь, які таксама ёсць, і ён карыстаецца попытам, бо ён таннейшы. Таму, на самой справе гэта праблема. Нягледзячы на рост цікавасці да якасных відаў алкагольных напояў, пладова-ягадныя віны, дзякуючы таннаму кошту, застаюцца папулярнымі сярод пэўнай катэгорыі беларусаў. Тое, што застаецца пладова-ягадным, гэта навогул сурагат. І цалкам я не ўпэўнены, што гэта мае нейкае права на існаванне. Невядома, якія тэхналогіі, што даробіць. Паводле прадстаўніка Белполу Уладзіміра Жыгара, для дзяржавы выпуск пладова-ягадных вінаў фінансава выгадны. Разам з тым, амаль траціна злачынстваў у Беларусі здзяйсняецца ў нецвярозым стане. Как правило, это, конечно же, так называемая народная статья кражи. Очень часто люди в состоянии алкогольного опьянения совершают хулиганские действия. Бывают также, и достаточно часто бывают, это причинение различного рода телесные повреждения. Паводле афіцыйнай статыстыкі Міністэрства ўнутраных справаў за 2023 год усяго былі выяўленыя амаль 39 000 асобаў, якія ўчынілі злачынствы. Сярод іх крыху больш за 46% былі ў стане алкагольнага ап'янення. У Беларусі дасюль існуе сістэма лекава-працоўных прафілакторыяў, якімі, дарэчы, кіруе лукашэнкаўскае МУЗ. Ведомства называе найлепшую захадаю прафілактыкі злачынстваў, учыненых пад алкаголем, менавіта скіравання ў ЛПП. Это абсолютно такой пережиток прошлого. Это абсолютно неэффективный метод. Это не жизнь, это, по сути, там люди борются, то есть они выживают. Это минимум еды, это работа, которая никак не оплачивается. И это абсолютно неэффективно. Я не видел людей, которые проходили через ЛТП, и после этого они бросали пить. Згодна са статыстыкаю, за 2023 год найбольш алкаголю спажываюць у Магілёўскай і Віцебскай абласцях. Гэтыя ж рэгіёны лідаруюць у рэйтынгу беларускіх мясцовасцяў з самымі нізкімі заробкамі. Алкагалізм – гэта сур'ёзная хвароба, якая патрабуе ўвагі і лекавання. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, ужыванне алкаголю штогод прыводзіць да 2 600 000 выпадкаў смерці. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Важна, каб пра беларускіх палітвязняў не забываліся. Гэткую мэту выставы «Лісты вязняў Лукашэнкі» назвала Джорджа Бістан, менеджерка праекту «Індекс свабоды слова». Экспазіцыя адкрылася ў Варшаве, а ў амбасадзе Францыі. Свой голас апаненты рэжыму перадаюць сярод іншага ў выглядзе малюнкаў ды вершаў. Некаторыя з іх паказаныя на выставе. Гэтая выстава распавядае гісторыю беларускіх вязняў. Мы пераклалі іхныя лісты. На экспазіцыі вы можаце пабачыць працы больш як 30 зняволеных. Ідэя выставы палягае ў тым, што пра гэтых людзей, якія несправядліва ўтрымліваюцца за кратамі, належыць памятаць, чаго мы і намагаемся дасягнуць гэтым праектам. Францыя і каля 30 іншых краінаў сфармавалі групу сяброў дэмакратычнай Беларусі ў АБСЕ. Для нас вельмі важна працягваць працу з беларускую грамадзянскую супольнасцю. Мы ставім дзве мэты – скончыць беспакаранасць у Беларусі. І мы бы хацелі ўбачыць усіх палітычных вязняў на волі.
У Беларусі стартавала масавая вакцынацыя супраць грыпу. Пры гэтым у паліклініках прапановваюць зрабіць бясплатныя прышчэпкі. Аднак толькі адным варыянтам вакцыны – расійскай трохкампанентавай Гриппол плюс. А вось за вакцынацыю 4-кампанентавымі прэпаратамі, французскім ваксігрыпам тэтра і нідерландскім інфлювакам тэтра завядзецца заплаціць. Кошт стартуе ад 30 рублёў. У Міністэрстве аховы здароўя запэўніваюць, што ўсе вакцыны ўтрымліваюць актуальныя штамы віруса. Агулам чыноўнікі плануюць забяспечыць імунізацыю супраць грыпу больш як 2 мільёнам чалавек. Пасля доўгай паўзы прэмія Васіля Быкова за свабоду думкі зноў знайшла свайго лаўрэата. Цырымонія змяніла месца правядзення, але захавала атмасферу беларускага свята і сабрала ганаровых гасцей. Хто стаўся пераможцам і чаму журы зрабіла менавіта такі выбар, распавядзе Ігар Кулей з месца падзеяў. Прэмія Васіля Быкова за свабоду думкі вярнулася пасля 6 гадоў адсутнасці. На жаль, не на радзіму славутага беларускага пісьменніка ў вёску Бычкі ў Вушацкім раёне на Віцебшчыне, а ў Варшаву. Адноўленую ўзнагароду ўручаюць за тыя ж заслугі, што і раней. Тым, хто гуртуе беларусаў, абуджае ў іх беларускасць ды яднае нацыю. І сёлета журы большасцю галоў адзначыла за гэтыя заслугі беларускіх музыкаў гурт Наві Бэнд. Мы адчуваем, што ёсць людзі, якім патрэбна наша творчасць, і мы адчуваем за гэта адказнасць. Таму весь час працуем. І вялікі дзякуй за тое, што адзначылі наш гурт. Прэмія за свабоду думкі. Сапраўды вельмі важна мець свабодныя думкі, каб прыдумваць, каб быць у творчасці і ствараць штосьці новае. Трэба быць свабодным унутры і звонку. І гэта вельмі важны фактар. Таму першы самы галоўны крытэрый у гэтай культуры і закладзена ядро свабоднай і квітнеючай Беларусі, пра якую мы ўсе марым. Таму няхай жыве свабодная беларуская культура і Беларусь. Гурт Наві Бэнд стаўся 12-тым лаўрэатам прэміі і 4-тым музычным пераможцам пасля Лявона Вольскага, Змітра Вайцюшкевіча і Віктара Шалкіна. Сярод іншых лаўрэатаў паэты Рыгор Барадулін і Ніл Гілевіч, пісьменнік Уладзімір Арлоў, палітыкі Павел Северынец, Зміцер Дашкевіч і Владзімір Някляеў, мастакі Алесь Пушкін і Алесь Марачкін, краязнаўцы Ада Райчонак і Алесь Белакос. Апошнім лаўрэатам да сённяшняга дня заставаўся грамадскі актывіст і журналіст Глеб Лабадзенка, які атрымаў гэтую прэмію ў 2018 годзе. Я веру ў тое, што прэмія будзе жыць, таму што дух моцны мусіць быць у кожнай нацыі, тым больш такой, як наша, якая ў вайне. І мы заўсёды адзначалі людзей, якія сваім прыкладам стваралі ідэнтычнасць беларусаў, якія змагаліся за праўду і за справядлівасць. І такіх лаўрэатаў у нас шмат, і мы імі вельмі ганарымся. І мы верым, што ў іх таксама добрая будучыня. У мінулыя гады ў Беларусі цырымонія ўзнагароджання заўсёды праходзіла з удзелам вялікай колькасці запрошаных гасцей. Адноўленая прэмія не сталася выключэннем. Сярод прысутных была і абраная прэзідэнт Беларусі Святлана Ціханаўская, якая, дарэчы, прызнавалася нашаму тэлеканалу ў тым, што Наві Бэнд – гэта ейны любімы музычны гурт. Акрамя статуэткі, лаўрэаты атрымліваюць і грашовую частку прэміі 1000 еўра, а таксама ўваходзяць у склад журы і ўдзельнічаюць у галасаванні за будучых намінантаў. Ну і крышачку гісторыі. Пра заснаванне прэміі імя Васіля Быкова за свабоду думкі упершыню было абвешчана ў 2007 годзе, а прайшла яна першы раз у 2008. У 2018 на 11-ю цырымонію ўручэння грошы збіралі талакою, і амаль палову сумы ахвяраваў мецэнат і ўласнік парталу Тутбай Юры Зісер. Праз год было абвешчана пра перафарматаванне і абнаўленне прэміі, але пасля падзеяў 2020-га яе ані разу не ўручалі да сённяшняга дня. Ігар Кулей для праграмы «Аб'ектыў» з беларускага дома ў Варшаве. Браць, што даюць, і галасаваць за Олега Гайдукевіча на прэзідэнцкіх выбарах у 2025 годзе. З такой ідэяй выступіў Александр Кныровіч. Прапанову бізнэсоўца мой калега Віталь Бабін абмеркаваў з палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Валерам Карбалевічам. Праграма «Белсат Зум» праз імгненне. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.